Ведаць, што адбываецца. Вітаю, сябры. Гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. Я хочу нагадаць, што сёння раніцай адбылася такая вельмі добрая падзея на нашым сайце. Гурт «Тонкі ход» прэзентаваў сваю новую песню, якая называецца «Песня пра балота». І сёння удзельнікі гурта Уладзь Ленкевіч і Максім Субач, нашыя госці. Прывітанне, хлопцы. Прывітанне ўсім. Прывітанне. Больш за тое, праз некалькі дзён адбудзецца ўвогуле прэзентацыя самого другога альбома доўгачаканага. Вось і песня, уласна, і анансуе гэты самы альбом. Ну што, 2,5 гады ўжо прайшло, правильно? Ад дэбютніка. А мы ўжо трохі збіліся. Вы ўжо трохі збіліся. Мы, ведаеце, як не лічым для таго, каб не расчароўваць ні сябе, ні слухача. Для нас прыляцела толькі адно імгненне. Ага, ладно. Ну, дык за гэтае імгненне, што змянілася з гуртом, з вашымі думкамі? Вось і наколькі тое, што вы сёння прэзентавалі, што пакажаце вось праз некалькі дзён слухачу, адрознівацца ад вашай прадмовы? Ну, маё асабістае, не ведаю, што там Максім мяркуе, маё асабістае адчуванне такое вечнай маладосці, таму вось так дакладна сказаць, што гурт «Тонкі ход», не ведаю, развярнуўся на 180 градусаў у бок чагосьці іншага там ці... Не, гэта насамрэч всё той жа гурт «Тонкі ход», які вельмі лагічным, натуральным чынам далей расце, развіваецца і кудысьці яго вось гэтая музычная плынь нясе. Таму як бы мне здаецца, што все даволі лагічна, хаця натуральна хочацца верыць і спадзявацца, што мы не паўтараемся, што нейкія новыя для сябе вышыні музычныя там бярэм, скажем так. Да, сапраўды дзіўна было чуць зараз, што прайшло 2,5 гады. Я ніколі не задумаўся пра гэта. Да, сапраўды час вельмі хутка цячэ. І што змянілася? Карэнным чынам, напэўна, нічога. Адзінае, што мы пачалі, відаць, ставіць для сябе яшчэ большую планку і яшчэ больш сталі прывередлівымі да сябе, як да музыкаў і да свайго матэрыялу. То бок займаецеся перфекцыянізмам. Так, але ў дазволеных заканадаўствам дозах не перавышаем. Класна. Лямонт, хаус і верхал па-ранейшаму характарызуюць вашу музыку і перадаюць змест? Ну, гэта былі трапныя вельмі словы, таму я думаю, што у вялікай ступені так. Да таго ж, між іншага, для тых, хто не ведае, гэта назва нашай EP, міні-альбома, які як бы у 2016 годзе летась быў прэзентаваны. 2 кампазіцыі адтуль, трошачкі ў адрэдагаваным выглядзе, увойдуць у паўнафарматнік. Вось. І таму, натуральна, яны там даволі арганічна укладаюцца ў змест новага альбому, і таму мне здаецца, што гэта все яшчэ актуальна. Так, а трэцюю кампазіцыю пад назвай «Марозная» мы ўсё ж такі вырашылі не ўключаць яе ў альбом, таму што яна, так бы мовіць, жыве сваім самастойным жыццём, і яна вельмі такая, як бы сказаць, моцная і без таго. Ёй без альбома будзе нармальна утульна, таму мы вырашылі, каб яна не замінала астатнім песням у гэтым новым зборніку, яе трошкі так аставіць па-за межамі. Слухайце, ну вось песня пра балота, якая сёння была прэзентавана, яна цягнецца там каля 8 хвілін. Астатнія кампазіцыі ў альбоме таксама будуць такімі шырокамаштабнымі? На жаль, так. Альбом будзе гучаць 2 гадзіны? Не, скажем чэсна, мы, канешне, з усіх сілаў імкнуліся рабіць песні карацейшымі, але ну не атрымліваецца. Лаканічнае не наш канёк, лаканічнае выказанне. Вось у Сергея Пукста вельмі добра атрымліваецца. Ён робіць песню там хвіліна 20 секунд, і все, што хацеў сказаць, сказаў. У нашым выпадку нам хочацца абсмакаваць музычную тэму і з гэтага боку, і з гэтага боку, і таму як бы гэта ўсё цягне адно за адным, як бы нейкі такі ланцуг. Вось. Хаця ёсць, канешне, карацейшыя там кампазіцыі, але ёсць 5-хвілінныя, так, вось. Але ў прынцыпе там все... 4, напэўна. Не, нема 4. Не, 5:30. Самая кароткая 5:30. Ладно, і колькі кампазіцый увогуле будзе ў альбоме, колькі агульных хранометраж будзе? У альбоме 8 кампазіцый, а хранометраж мы не замерылі.
больш за 50 хвілін. Да, недзе недзе там. 52, можа, штось такое. То бок мы акурат, скажем, не хацелася стамляць слухача, то есть да менавіта выбудовы альбому мы падыходзім даволі адказна, і хочацца, каб гэта была сапраўды нейкая завершаная кампазіцыя, і яе можна было ўжо зусім не здурнеўшы праслухаць, і каб штосьці адклалася і не было кашы ў галаве. Таму, канешне, мы не імкнемся да нейкіх двухгадзінных кружэлак, вось. Хочацца нейкага такога выказвання цельнага. Ну вось першы альбом у вас быў пра горы, так, пра іх адсутнасць. У новым альбоме ёсць балота як метафора кахання. Увогуле кажаце, што песні будуць разнастайнымі. Вось якую канцэпцыю вы прыдумалі гэтым разам? Вы ж такія канцэптуалісты вядомыя ўсё ж. Тут праблема ў тым, што песні гэтыя, якія ўвайшлі ў новы альбом, яны накапліваліся доўгімі гадамі. Двума з паловамі доўгімі гадамі. Ну там і нататкі і ранейшы, безумоўна, ёсць. Кожны музыкант, канешне, кажа, што гэта ён учора сачыніў, але насамрэч там уступ ён сачыніў 10 гадоў, учора ён сачыніў прыпеў, як бы з гэтага ўсё лепіцца. Так, яны доўга збіраліся. Што ты хацеў сказаць далей? Доўга збіраліся, таму частка песень нават, можна сказаць, па духу адпавядае яшчэ першаму альбому, а новая частка, яна даволі моцна адрозніваецца, і была праблема трохі дастасаваць іх адзін да адной і выбудаваць такую паслядоўнасць, каб яны не адцінялі адзін аднога, а дапаўнялі. Ну і насамрэч варта зазначыць, што у нашым новым альбоме будзе дзве кампазіцыі інструментальныя, напрыклад, вось чаго не было ў першым альбоме, таму як бы у першую чаргу мы кіраваліся музычным складнікам і логікай музычнай пабудовы матэрыялу. Таму вось як бы што тычыцца там нейкай канцэпцыі на ўзроўні зместаў, тэкстаў і вось гэтага ўсяго, ну, мяне, як аўтара тэкстаў, такі погляд, што як бы гэта я тут і цяпер пішу, і я як асоба ёсць, так, я таксама прыслухоўваюся да чагосьці, таму што там, напрыклад, Максім часам капрызнічае, і не, тут вот пра гэта не давай не будзем спяваць, нейкае дурацкае слово, а замяні, а я не ведаю, вось, і як бы і ўсё гэта разам злепліваецца ў штосьці даволі лагічнае. То есть гэта такі у тэкставым плане гэта злепак нас тут і цяпер, таму як бы нейкай адмысловай такой вялікай магутнай канцэпцыі, мне здаецца, проста не патрэбна. Гэта быў бы поўны перагруз. Там як бы і так хапае над чым думаць, як бы калі бы это яшчэ падпарадкоўваць нейкаму аднаму толькі закону і нейкай адной стрыжню, было б занадта. Так, памятаю, мы больш за 2 гады назад былі ў гэтай студыі, і наша суразмоўца сказала іранічна, што кожны другі гурт, які прыходзіць, ён кажа, што, можа быць, наступны альбом мы зробім цалкам інструментальным, але ніхто не робіць. Ну мы трошкі наблізіліся. Узялі ўсё ж такі частку гэтага міфічнага інструментальнага альбому, так і яго неяк уклінілі ўсю гэты. Але вось пісаць інструментальныя творы, мне падаецца, што ўсё ж цяжэй, чым песні з тэкстам. І сапраўды, я думаю, што так і ёсць. Па сваёй наіўнасці яшчэ пару гадоў таму мне здавалася, што хоць не будзем замарочвацца, запілім інструментал, і будзе все класна. Але насамрэч, калі пачынаеш працаваць над рэальнай кампазіцыяй, якая не трымаецца на тэксце, на вобразах, так? Проста што сам тэкст разбіты на пэўныя часткі, нават калі гэта не строга куплетна-прыпеўная сістэма, а нейкая іншая, то ўсё роўна тэкст дапамагае арганізоўваць кампазіцыю. Як толькі яго няма, ты такі думаеш, ну што, згралі гэта 4 разы, а што цяпер? А цяпер распрацоўка, а потым кода, а потым рэпрыза. І цяпер, ну, і сапраўды гэта істотна большая праца, як бы, скажем так, кампазітарская. Вось, і таму гэта цяжка, але гэта вельмі цікава. Мне здаецца, што мы так ці іначай будзем вяртацца да інструментальных рэчаў, хаця не знаю... Так, пагаджуся, што адзінае, што ў кожнага з гэтых стыляў з тэкстам ці без тэксту ёсць і свае нейкія і мінусы, і плюсы, і было б, канешне, вельмі добра навучыцца ўсё гэта спалучаць. Напрыклад, у межах альбома. Не кажу, што ў нас гэта атрымалася выдатна зараз. Это была першая такая спроба, як бы, каб і нешта інструментальнае цалкам было, і песеннае.
Увогуле зараз слухач, ён гатовы да інструментальных твораў? Ваш слухач? Ну, падаецца, ваш все ж будзе гатовым. Я думаю, я, па-першае, все ж заўсёды пазітыўна настроены да слухача і да чалавека як такога, таму мне верыцца, якая колькасць прагляду у абсалютна вар'яцкіх гуртоў і гэтак далей, таму на даволі, скажам, хаця не без эксперыментальнага, скажам, флёру, але ўсё ж такі гурт «Тонкі ход» даволі уежны, то есть гэта нічога насамрэч такога надта экстравагантнага і звыш у нас няма, мы стараемся, мы кіруемся мілагучнасцю. Ну да вам так падаецца, ну. Не, ну я кажу пра нейкія сусветныя, магчыма, маштабы. Можа быць, у Беларусі не часта і не шмат такіх эксперыментатараў, хаця таксама дастаткова, і ў 90-е шмат рабілася такіх нейкіх зусім шалёных рэчаў. Так што, мне здаецца, все гэта ёсць, галоўнае дайсці да гэтых людзей, пагрукаць да іх у дзверы. Слухайце, як, дарэчы, будзе называцца новы альбом? Новы альбом будзе называцца «Колер, якога няма». Колер, якога няма. Колер, якога няма. Я нагадаю, што гэта гурт «Тонкі ход» у студыі Еўрарадыё. Нас, дарэчы, можна не толькі слухаць у жывым эфіры, а яшчэ глядзець онлайн на Фейсбуку, Аднакласніках і ВКонтакце. Мы размаўляем сёння пра новы альбом, які выйдзе на першаку 15 чэрвеня. Наколькі я разумею, што вось песня пра балоты, яна была запісаная вашым трыа, але увогуле у запісе альбома бралі ўдзел іншыя музыкі, у вас з'явіцца фагот, яшчэ, можа, нейкія інструменты, навошта вам гэта спатрэбілася? Мне падаецца, вы і так граеце такую напоўненую вельмі музыку, а? Сапраўды, гэтым разам мы пабольш народу запрасілі, але, напэўна, не так шмат, як мы планавалі першапачаткова. Ну, спачатку мы хацелі сімфанічны аркестр, але не атрымалася дамовіцца. Прикольно. Анісімаўскі? Сімфанічны? Таму што любы з падваротні. Былі даволі абшырныя планы па аранжыроўках. На акустычных інструментах гэтым разам мы прыцягнулі фагот, саксафон, скрыпка, трошки флейты ёсць. Што ж яшчэ? Ну, і шматлікія галасы сяброў, дарэчы, непрафесіянальных, якіх мы проста заклікалі дапамагчы. Яны крычаць і спяваюць? І спяваюць. Крычаць мы проста самі умеем вельмі эфектна, ось, а вот са спевамі. Планавалі запрасіць дзіцячы хор, але, на жаль, дзіцячага хору мы не знайшлі. Вось, альбо, можа быць, у нас не хапіла рэсурсаў. Вось, замест іх будзе хор сяброў, якія часткова спяваюць фальцэтам, вось, павінен стварацца эфект дзіцячага хору. Так, я хачу зрабіць зараз невялікую паузу на навіны. Я нагадаю, што гурт «Тонкі ход», Максім Субаш і Уладзімір Лянкевіч, нашыя сённяшнія госці, мы ненадоўга перарвемся. Без снов, не спи, накрошу к тебе навек, не веру болей, что нас нема и уже николи. Не спынить мне подыху, небо это только бруд, тонкий это тая ж вода. Моя куанда, мама, зачиняй так само нас и никому не отдавай. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Еўрарадыё Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Міністэрства сельскай гаспадаркі ды харчавання Беларусі намагаецца зняць абмежаванні на пастаўку ў Расію прадукцыі беларускіх прадпрыемстваў. Пра гэта заявіў начальнік управлення знешняй эканамічнай дзейнасці міністэрства Алексей Богданаў.
Паводле чыноўніка тут ёсць складанасці, бо ідзе лабіраванне расійскім бокам інтарэсаў некаторых сілаў. Канец цытаты. Раз-пораз Россельгаснагляд уводзіць усё новыя абмежаванні на пастаўку ў Расію прадукцыі. Беларусь вымушаная шукаць новыя рынкі, цвердзіць спадар Богданов. У нас экспорт в Российскую Федерацию снизился на 4% в доле всего экспорта сельхозпродукции. То есть мы уходим на новые рынки сбыта, мы развиваемся. Возьмите ту же самую Сирию. Вроде бы война, но настолько грамотно выстроена внешняя политика нашего государства, что мы уже вот за полгода поставили молочной продукции, масла, сухого обезжиренного и цельного молока на сумму более $1 миллиона США. Заявіў спадар Богданов. З Расіі паведамляюць, у Маскве паліцыя затрымала апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Пра гэта напісала ў акаунце апазіцыянера ў Твітары ягоная жонка Юля. Муж прасіў перадаць, што планы не змяняюцца. Цвярская. Напярэдадні ўлады Масквы дазволілі акцыю апазіцыі на праспекце Сахарова, а на Цвярской запланавалі праўладную акцыю на Дзень Расіі. Аднак падрадчыкі не захацелі дапамагаць з усталяваннем сцэны і гуку на акцыі апазіцыі, таму Навальны ўсіх заклікаў на Цвярскую. З розных гарадоў Расіі ідуць паведамленні, што людзей затрымліваюць. Затрыманыя ў тым ліку і ў Санкт-Петербургу. Заўтра нас чакаюць ветраныя дажджы і навальніцы. Сіла ветру будзе сягаць 20 метраў на секунду, тэмпература паветра да 25 градусаў цяпла. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім прывітанне, гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава ў студыі і побач са мной мае госці гурт «Тонкі ход», Максім Субач, Уладзімир Лянкевіч. Яшчэ раз вітаю. Яшчэ раз прывітанне. Я нагадаю, што сёння зранку на нашым сайце еўрарадыё.фм адбылася прэзентацыя новай песні пра балота гурта «Тонкі ход», і якая ўласна з'яўляецца анонсам новага альбома, які выйдзе на першаку 15 чэрвеня. Хлопцы ўжо распавялі пра розныя фішкі новага альбома, ну і ўласна мы скончылі на тым, што у пласцінцы будзе вельмі шмат новых інструментаў. Дык вось, навошта вам гэта спатрэбілася? Ну, у першую чаргу, як, хочацца, каб все гучала разнастайна. Мы не любім нудную і нецікавую музыку, вось, і калі, скажем так, калі пажартаваць, заканчваюцца ідэі і магчымасці твае, не можаш зграць штосьці на гітары, гучыць непрыгожа, нецікава, трывіяльна. Вазьмі і папрасі гэта зграць на скрыпцы. Там будзе 3 ноты, але гэта будзе гучаць вельмі эфектна і выдатна можа расквеціць. Ну і ў прынцыпе мы проста вельмі вялікія прыхільнікі гурта «Бітлз», і паколькі яны рабілі аркестроўкі, мы лічым, што павінны абавязкова ісці па гэтым жа шляху. Ну, скажем так, калі каротка, то чым больш, тым лепш. Это ж прыгожа проста. І ездзіць па раённых цэнтрах з аркестрам. Дарэчы, вы збіраецеся вось неяк распаўсюджваць сваю музыку для шырокага слухача? Безумоўна, мы ўвесь час збіраемся. Вось тут пра 2,5 гады, мы ўсе гэтыя 2,5 гады збіраліся. Не, ну калі сур'ёзна, то натуральна, у першую чаргу хацелася б нагадаць, што на гэты альбом дзесьці 2/3 грошай мы сабралі з дапамогай краўдфандынгу. Вось, вялікі дзякуй усім нашым спонсарам. Незалежна ад таго, колькі вы далі, гэта все было акучана, выкарыстана, і мы страшна рады. Частку грошай нам, безумоўна, давялося такі дакласці сваіх. Вось, і у першую чаргу вось будзе рэліз, інтэрнэт-рэліз 15 числа. І потым цягам вот зараз там з гэтымі друкарнямі всімі і стыражаваннем дыскаў зараз вырашаюцца все пытанні, як бы з'явяцца дыскі на фізічных носьбітах. У першую чаргу гэта будуць падарункі тым, хто дапамог нам, так, хто спрычыніўся. Далей таксама дыск для аматараў, як бы памацаць можна будзе прыдбаць, безумоўна, вось. Але, канешне, ну, асноўнае, што сёння ёсць інтэрнэт, і як бы па меры магчымасці, як мы зможам гэта прасоўваць сваімі сіламі, то мы натуральна будзем. Вось. А што тычыцца нейкіх іншых сродкаў, па-першае, калі раптам нас глядзяць нейкія суперменеджеры... Паглядзіце, які гурт, гэта «Тонкі ход», гэта наша... Канешне, прыходзьце, мы ўсіх сустракаем з задавальненнем, далучайцеся, дапамагайце нам развівацца і расці далей. Вось. Але таксама натуральна, што за час, вось пакуль мы даводзілі альбом
альбом да ладу. У нас тут трохі крыху перарвалася канцэртная дзейнасць, бо ўсё выцягвала все сокі студыйная праца і потым апрацоўка ўсяго гэтага. Вось мы спадзяемся вярнуцца да канцэртаў натуральна, і ўвесь гэты новы матэрыял таксама ўжо граць жываком. Вось. Але прэзентацыю вялікую альбому такую пафасную нейкую. У тэатры, як вы любіце? Ну, цалкам, дарэчы, магчыма. Мы, між іншага, не планавалі паўтарацца, але ўсё складаецца так, што хутчэй за ўсё, прынамсі, адзін з нейкіх такіх вялікіх канцэртаў сольных будзе на тэатральнай пляцоўцы, пакуль не будзем забягаць і гаварыць якой, таму што не ўсё вядома. Але гэта будзе хутчэй за ўсё ўвосенню, першую палову, таму што ўсё-такі лета такі трохі мёртвы сезон, але вось такія нейкія планы. Канешне, але для тых, хто любіць паслухаць рок са стаканчыкам піўка, мы, канешне, зладзім некалькі канцэртаў і ў звычайных клубах, таму Сачыце за афішай. так. Слухайце, ну ўвогуле, як ваш уласны арт-рок расце разам з вамі, так? І што вы робіце з ім для таго, каб у ім не было вось гэтай уласцівай жанру патаснасці і нагрувашанасці? У вас жа ўсе хваляць за гэта, маўляў, ах, якія малайцы. Сакрэт у тым, што, ну, як бы мы то называемся арт-рокам, але туды занадта шмат, магчыма, неуласцівых, можа быць, гэтаму жанру рэчаў спрабуем дамешваць. Як бы мы не цураемся і нейкіх панкаўскіх нотак. Дзесьці мы таксама не баімся. Хочацца проста падзяўбсці. Вось так. Дзяўбем, да, як бы некаторых бы арт-рокераў там і прагрэсіў, аматараў прагрэсіва бы, ну, жаба задушыла бы, што такое, як то я зграю толькі одну ноту, трэба адразу 25. Як бы мы часам можам сабе гэта дазволіць. Мне здаецца, гэта як бы на карысць. Ну і, в прынцыпе, мне здаецца, што у нас проста саунд такі аблегчаны, зараз проста модны якраз прагрэсів метал такі з ухілам туды, ну, адразу такі моцныя вось гэтыя рыфы, цягучыя. Мне здаецца, што я звычайна там 2-3 песні вытрымліваю, пасля стамляюся. Не ведаю, Максим, што ты скажаш? Чаму мы такія класныя? Пахвалі нас. Скажу, што трохі дзіўна, сапраўды, калі нас называюць прог-рокерамі, таму што гэта далёка не прог-рок, хаця некаторыя элементы ёсць. І, магчыма, нават гэта і не арт-рок, а наогул даволі... Ну, это такое все-таки перасэнсаванне. Сапраўды ўплыў, безумоўна, ёсць, да, і класічнага арт-року канца 60-х, пачатку 70-х, вось гэтага нават брытанскага такога, хутчэй, да, можа быць, з ім нейкую паралель можна праводзіць. Але таксама там дзесьці хтосьці казаў, это там, не ведаю, Pink Floyd, вы там все спёрлі ў Pink Floyd. Но это насамрэч смешна, як бы, альбо людзі неуважліва слухалі Pink Floyd. Мы, прычым гэта добры, то есть я заўсёды цешуся гэтым компліментам. Ну, вось, але направду так, канешне, у нас шмат вельмі крыніцу натхнення, мне здаецца, як у многіх музыкантаў, вось, і яны абсалютна розныя, там, ад фолька да рэпа, як бы все што заўгодна, і джаза там, не ведаю, Максим любіць з Андрейкам. Адзінае, што зараз, можа быць, мы ўжо перасталі баяцца элементаў, можа быць, пафасна будзе гучаць, але сапраўднага авангарду, які мы для сябе не дапушчалі раней, і гэта магло быць для нас вельмі такім странным. Але зараз мы ўжо разумеем, што мы ніколі не станем масавым гуртом, як і любы іншы гурт у Беларусі. Таму ці ёсць сэнс стрымліваць сябе, калі ты хочаш, як сказаў Уладзь, падзяўбсці па гітары, дзяўбі, калі ты хочаш паспяваць тэнарам лагодным, паспявай. Як бы, ну, рабі, каб было весела. В прынцыпе, так і забаўна, вось, і... Правда, рабі так, каб тебе не было соромно просто за свою музыку і каб было цікаво її робити. Рабі немагчыма, і ты пераможаш. Ну, дарэчы, між іншага, сапраўды тут трошки больш, напэўна, нейкіх авангардных ставачак і месцаў будзе ў новым альбоме. Пры гэтым будуць нейкія такія альбоме, чым у першым. Слухайце, а як увогуле гэта быць такімі адзінымі прадстаўнікамі вось падобнай плыні ў Беларусі? Ці не сумна вам быць адным? Ну чаму? Ну вось вы такія адзіныя ў нас. Не, ну тых, хто, ну, вон рэлікт, прагрэсів валіць такі, ну, таму тут як бы
па-першае, я перакананы, все вялікія гурты, да чаго трэба мерацца на вялікіх, да? А калі мы запытаем, які стыль, не ведаю, Genesis, мы запытаем, які стыль у Led Zeppelin, я не ведаю, любы гурт, да? Можна нешта сучаснае, таксама, які стыль у Radiohead. І гэта стыль Radiohead, да, зразумела. В прынцыпе, можна, канешне, все это падганяць, там, я не ведаю, ці ў Queen, там сімфарок, там ці яшчэ штось. Можна знаходзіць характарыстыкі усялякія, можна ў нейкія групы аб'ядноўваць гурты, але напраўду самая цікавая музыка, яна адразу адметная, і гэта стыль будзе гурта Radiohead, стыль Queen, стыль Led Zeppelin і гэтак далей. Таму і яны заўсёды былі адзінымі, і я не думаю, што ім было сумна там у сваім стылі ці сваім жанры. Таму мне здаецца, што мы па меры магчымасцяў стараемся кіравацца ў нейкія такія абсягі, наколькі гэта атрымліваецца. Калі 10 хаця б на нейкі працэнт атрымліваецца, мы страшна радыя, і таму сумна тут не можа быць. Калі цябе немагчыма да канца там параўнаць, прынамсі на мясцовай сцэне там дзесьці, то гэта супер. А не на мясцовую сцэну вы пазіраеце? Канешне, інструментальныя для гэтага кампазіцыі запісалі. Ах, што вось сакрэт і раскрыты. Так, просто такія тэксты па-ангельску мы, можа быць, і можам замовіць за вялікія грошы добрыя пераклады на ангельскую мову, але наше вымаўленне не вельмі добрае, і таму... Але гэта можа быць фішачкай. Так, можа быць, і вернемся яшчэ. Ангельская трасянка. Так. На жаль, пакуль далей Польшы не атрымалася забрацца. Так, быў канцэрт у Польшы, дарэчы, між іншага гэтай зімой. І дзякуй мясцоваму Яўгену, беларусу, Ціхановіч, по-моему, яго клічуць. Женя, дзякуй табе вялікі, што ты нас дастаў. Нават людзі прыйшлі ў Польшы, дарэчы, там палова залі зусім не ведала, хто гэта, што такое. Яны проста задавальненне прыйшлі. Тут жывая музыка, квіток танны. Выдатна, зойдзем. І здаецца, спадабалася, так што, класна было. Была яшчэ шматлікая беларуская дыяспара. Нейкія студэнты, так, прыйшлі падтрымаць. Сябры, я нагадаю, што гэта гурт «Тонкі ход», Уладзь Лянкевіч і Максім Субач. Хлопцы сёння прэзентавалі сваю новую песню, вось неўзабаве збіраюцца прадставіць новы альбом, і, калі ласка, пішыце нам пытанні, задавайце нам пытанні, вось мы чакаем. Слухайце, як увогуле зараз вам падабаецца тое, што адбываецца на беларускай сучаснай сцэне, на беларускай маладой сцэне, таму што часам так падаецца, вось пасля вашага такога старту, вашага дэбюту такога яркага, вось нікога немагчыма і прыгадаць, хто б таксама так прям раз, і тут все нейкія нашыя... Напэўна, знойдуцца людзі, якія зараз смяюцца, слухаючы гэта. Па-першае, наш старт і дэбют, нам просто пашанцавала, мы чамусьці прыглянуліся усялякім экспертам, на гэтым усе нашы... Таму што вы ўсё правільна рабілі. Такія, скажем, весь наш старт і закончыўся. Натуральна, мы цешымся, мы знайшлі нейкую групу свайго слухача, але натуральна все это яшчэ далёка ад сапраўднага поспеху, нават па беларускіх мерках, мне здаецца. А які ён поспех па беларускіх мерках? 1000. 1000 у зале? Дзе-небудзь 1000. 1000, так, у зале, натуральна. Канцэрт сольны тысячнік. Мне здаецца, што гэта для такога гурта з такой музыкай, як мы, гэта быў бы добры поспех. Але мне здаецца, што магчыма нейкіх такіх, мне здаецца, увесь час нешта кішыць, разумееце. Сапраўды, нават калі проста праходзіш побач з нейкім, не ведаю, клубам, напрыклад, TNT Rock. Там граюць каверы. Не заўсёды. І заходзіш, і ты бачыш, што нейкія зноў маладзёны з'яўляюцца, і пра якіх ты ніколі не чуў. Не ведаю, можа, яны гэтак жа хутка і знікаюць, але з'яўляюцца яны даволі часта, і сказаць, што нічога не адбываецца. Магчыма, апошні год нейкае такое трошкі зацішша было, можа быць. Но мне здаецца, што все затаіліся. Вось я таксама недзе краем вуха чуў, значыцца, размову, мне перадалі размову. Тыпу, этот тонкий ход. Все их хвалили, и где они теперь?
что-то их не слышно. Ну, як бы я допускаю, что як бы для того, каб кудысьці выйсці з чымсьці новым, паказаць, трэба працаваць. Ясна, што у нас такой там магчымасці поўнасцю увесь час свой прысвяціць музыцы, на жаль, пакуль што няма, даводзіцца яшчэ працаваць там і гэтак далей. Вось, таму ўсё гэта трошачкі зацягваецца, і я думаю, все музыканты мяне зразумеюць, таму як бы калі жаліцца і наракаць на іх: чаму ты не выдаеш кожныя там 3 месяцы па новым хіце там і гэтак далей, ну дык выбачайце, я бы выдаваў, але там Сапраўды, эканамічны фактар апошнім годам даволі моцна як бы б'е па кішэні такіх музыкаў, непрафесіяналаў, таму і, магчыма, трошкі актыўнасць не кавершчыкаў. Хаця і знізілася. там таксама, я так разумею, што праблемы, нават уже і на вяселлях і так далей. Таму мне здаецца, што все зацішыліся, і вось зараз як выскачыць, і што тут проста не будзе адбою. Ну, ваши словы да Богу ў вушы. Сябры, я нагадаю, што гасцямі прамога эфіра Еўрарадыё сёння былі Уладзь Лянкевіч і Максім Субач, музыкі гурта «Тонкі ход». Таксама нагадаю, што сёння гэтыя музыкі прадставілі на сайце еўрарадыё.fm сваю новую песню пра балота, і неўзабаве 15 числа яны выкладуць у вольны доступ і новы альбом. Яго трэба шукаць будзе на першаку. Так што дзякуй вам, хлопцы. Дзякуй вам і перадаем прывітанне Андрэю, нашаму бубначу, якога засмактала праца, балота працы, працоўныя будні яго засмакталі, не змог вырвацца. Так што, Андрэй, привет. Дзякуй вам, што прыйшлі. Дзякуй, што запрасілі. Класна, чакаем новы альбом, шчасліва.